Добрый дзень, гэта Еўрарадыё, студыя працуе Марыся Вайтовіч. Сёння ў нашым эфіры віцэ-спікерка каардынацыйнай рады, удзельніца фракцыі «Моладзевы наступ» Ліза Пракопчык. Вітаю, Ліза. Нагодай для размовы стаў яе выступ на пасяджэнні кансультатыўнай групы паміж Еўрапейскім Саюзам і беларускімі дэмакратычнымі сіламі, дзе Ліза казала пра неабходнасць перагляду падыходаў да палітыкі ў дачыненні да Беларусі. Санкцыі важныя, але яны не павінны быць адзіным інструментам. Пагаворам таксама пра тое, чаму сёння ўсё часцей узнікае дыскусія пра новыя стратэгіі, пра ролю моладзі і грамадзянскай супольнасці, а таксама пра выбары ў каардынацыйную раду. Я заклікаю вас усіх быць актыўнымі, пакідайце, калі ласка, свае пытанні, каментары пад нашым стрымам, калі для вас гэта бяспечна, і дапамагайце нам рабіць наш эфір яшчэ больш цікавым. У сваім выступленні, Ліза, вы сказалі вельмі важную рэч. Санкцыі – гэта інструмент, але яны павінны ўплываць на паводзіны рэжыму, а не проста існаваць самі па сабе. Давайте, вось, я думаю, што мала тут хто чуў сам выступ. У чым галоўная ідэя яго была на гэтай палітычнай панелі? Чаму, на вашу думку, стратэгію Еўрасаюза ў дачыненні да Беларусі варта пераасэнсаваць? Я б сказала, што мой асноўны аргумент быў тым, што... Ой, прабачце, я сабе чую, это нормально. Мой асноўны аргумент быў у тым, што стратэгія Еўрасаюза павінна быць агулам больш стратэгічнай, так, а не тактычнай, таму што санкцыі так гэта крута, але мы бачым, што санкцыі вось уже там 7-й год літаральна ніяк не ўплываюць на паводзіны рэжыму, так. Рэжым заўсёды адаптуецца, рэжым заўсёды знаходзіць шляхі, як зрабіць так, каб ім жылося хоць неяк лепш, ці не так горш, як гэта хоча зрабіць еўрапейскі звяз. Рэжым да таго ж знаходзіць адзіную магчымасць існаваць эканамічна, гэта ўсё больш і больш прывязвацца да Расіі. Я думаю, што гэта не сакрэт, што Еўрапейскі Саюз не тое, каб вельмі любіць ідэю пашырэння Расіі яшчэ больш, так, нават калі гэта будзе нейкая такая мяккая інтэрвенцыя, так. Таму, так, я на той сустрэчы і прапанавала задумацца пра тое, ці санкцыі, калі гэта адзіны інструмент уплыву літаральна, ці не робяць яны адваротную паслугу, ці не робяць яны так, што Беларусь усё больш і больш становіцца залежнай да Расіі, Беларусь усё больш і больш не толькі эканамічна, але і культурна набліжаецца да Расіі і гэтак далей. Я, як бы, з агульных разуменняў, я думаю, што са мной пагадзіліся нават, і я проста сказала яшчэ адна, напэўна, адна з галоўных думак, што так, мы часта разважаем, і дэмакратычныя сілы часта разважаюць, і прадстаўнікі Еўрапейскага Саюзу, про тое, што санкцыі гэта пакаранне для Лукашэнкі за тое, што там за парушэнне правоў чалавека, за пасаджаны самалёт, за удзел у вайне супраць Украіны. Але як бы пытанне ў тым, ці хочам мы проста пакараць Лукашэнка, так, за гэтую паводзіну, ці мы хочам змяніць ягоныя паводзіны, і самае галоўнае, якая наша, як бы, ітогавая мэта. Мы хочам проста прыйсці да таго пункту, дзе Лукашенко там просто адпускае ўсіх палітзняволеных, трошкі змяншае рэпрэсіі і гэтак далей, ці мы ўсё ж такі глядзім далей за гэта, і мы хочам, каб Беларусь у ітозе, так, з Лукашэнкам ці без, станавілася менш рэпрэсіўнай дзяржавай, больш адкрытай дзяржавай, больш, як бы, дзяржавай больш прыязнай для жыцця людзей, грамадзян і гэтак далей. І я вось якраз такі лічу, што мы мусім думаць пра другі варыянт, і тады сапраўды мы мусім думаць не толькі пра пакаранне, але і пра тое, як беларускаму народу, беларускім грамадзянам дасягнуць вось гэтай мэты. Вось вы прывялі прыклад, што без дыпламатычных каналаў санкцыі часта прыводзяць не да трансфармацыі, а да ізаляцыі. А ці ёсць нейкія прыклады, калі спалучэнне ціску і дыпламаты давалі вынік? Вось. У каго нам вучыцца?
Я не ведаю, у каго нам вучыцца, але мне падаецца, што можна вучыцца ў амерыканцаў, так. Я не прапаную еўрапейцам так рабіць тое самае, што і не прапанавала на кансультатыўнай групе, рабіць тое самае, што робяць амерыканцы, таму што мне падаецца таксама зараз, што гэта добра даволі разам гуляе як бы на наш бок, але як бы хутчэй гэта зараз адбываецца выпадкова, а не мэтанакіравана, так. Напрыклад, дамовіліся амерыканцы з Лукашэнкай за выпуск палізняволенай зняць санкцыі з калія, але Клайпеда зачыненая, то як бы няма сэнсу. Таму як бы я так разумею, што мы можам зараз пачакаць, калі выйдзе яшчэ больш, напрыклад, палізняволеных ці яшчэ нейкія змены адбудуцца, і тады як бы ўжо можна, напэўна, думаць пра тое, каб адкрыць Клайпеду, напрыклад. Больш за тое, у нас ёсць добры недаўні прыклад таго, як санкцыі працуюць без дыпламатыі, гэта Іран. І ну, мы бачым, што там 30 гадоў была паслядоўная стратэгія на ізаляцыю. Гэта ізаляцыя прыводзіла да таго, што рэжым іранскі станавіўся больш рэпрэсіўны, яшчэ больш клерыкальны, яшчэ больш людзі страждалі, гэта прывяло ў пэўны момант так да вялікага крызісу ў еўрапейскім звязе калі ў 15 годзе, так, калі грамадзяне Ірана просто запаланілі, так можна сказаць, так, Іран, бо там просто немагчыма было знаходзіцца. І як бы і мы бачым, чым таксама гэта скончылася, тым, што так як бы ёсць дыскусія, ці добра, ці дрэнна тое, што Амерыка і Ізраіль уварваліся як бы прызвялі нейкую ваенную інтэрвенцыю, так, але як бы нават грамадзяне Ірана там у розных журналісцкіх расследаваннях казалі пра тое, што ну, мы ўжо так доўга гэтым жывем, і мы не бачым ніякіх лепшых вынікаў, і як бы ўжо калі будуць бамбіць, ну хай бамбяць, тому быццам бы гэта ўсё роўна прывядзе як мінімум да меншай колькасці жертваў, чым гэта робіць сам рэжым. Ёсць такія меркаванні ў супольнасці, вы таксама гэта азначалі падчас свайго наступу, так, свайго выступу, моладзевы наступ, Ліза Пракопчык, вот такія гаворкі у нас, што сённяшняя санкцыйная палітыка можа штурхаць Беларусь яшчэ мацней у бок Расіі. Давайте трошкі паразважаем, чаму ўсё ж такі гэта адбываецца. Я разумею, што ёсць адказы відавочныя, але з іншага боку, беларусы вельмі часта раней казалі, я памятаю гэта добра, што мы не хочам быць, там не ведаю, ні з Еўропы, ні з Расіі, так, просто вось адчапіцеся ад нас, мы хочам сваю незалежную краіну, з усімі быць у добрых там стасунках, вось дайце нам быць проста беларусамі ў Беларусі, развіваць сваю там краіну. Чаму у беларусаў няма нібыта жадання, так, калі яны аказаліся ў такой, ну, пасткі, так, вось гэтых санкцый, так, з боку Расія, вораг, у прынцыпе, так, для беларусаў. Чаму б не развіваць сваю эканоміку, не падымаць тое, што ў нас ёсць, ўсё, ці пры Лукашэнкі гэта вось немагчыма. Гэта ж выгадна і самому Лукашэнкі, менш залежнасці ад Расіі і Пуціна. Так, я думаю, я згодная з тым, што гэта можа быць выгадна. Я згодная нават з тым, што у прынцыпе ўсё амаль што магло рабіцца людзьмі самімі, так, то бок дзе дзяржава не замінае нешта рабіць, усё гэта робіцца, так, развіваюцца свае там нейкія турыстычныя рынкі, развіваюцца свае нейкія разважальныя рынкі, гэтак далей, але мы, ну, жывем у час глобальнай эканомікі. Мы не можам казаць, што мы будзем зараз там усё выпрадукоўваць самі сабе і там, не ведаю, прадаваць гэта тым усім астатнім дзяржавам, якія гэта хочуць набыць. Беларусь заўсёды была, як бы, ёсць транзітным цэнтрам. Гэта былі вялікія грошы ў беларускі бюджэт, там транзіт нафты, транзіт тавараў і гэтак далей. Людзі, як бы,
маглі жыць вось у гэтым шматвектарным сусвеце. Зараз што для людзей, што для Лукашэнкі гэтая шматвектарнасць як бы амаль знішчана. Застаецца плюс-мінус адзін вектар на ўсход, і гэты вектар на ўсход застаецца як эканамічна, так і культурна, так і адукацыйна, так для моладзі, таму што ў еўрапейскія краіны і еўрапейскія універсітэты ўсё цяжэй і цяжэй трапіць і гэтак далей. І то бок як бы беларусы ўсё яшчэ, это мы бачым па даследаваннях, як бы яны ўсё яшчэ абіраюць быць проста недзе паміж, але калі мы паглядзім на штодзённае нейкае на штодзённае прымяненне так гэтага прынцыпу, можа нехта і хацеў бы з'ездзіць так у гайнаўку на закуп ці да Беластока, але ну яны проста не могуць гэта зрабіць і праз кошты, і праз мяжу, і праз візы і гэтак далей, і праз там не ведаю праз тое, што потым на беларускай мяжы іх будуць неяк дадаткова правяраць, так гэта нейкія дадатковыя рызыкі, ты там ніколі не ведаеш, дзе ты там што лайкнуў і гэтак далей. Рызыкаў шмат, і самае простае, што для Беларусі, як для дзяржавы, што для грамадзян Беларусі, самы просты, самы зразумелы вынік гэта звяртацца да таго боку, дзе яшчэ проста дзверы не зачыненыя, так, а нават і як бы запрашаюць цябе вельмі ахвотна туды прыйсці. А ўсё астатняе падаецца вельмі зачыненым. І гэта таксама вялікая праблема, што мы бачым нават па сацыялагічных даследаваннях, што вось праз санкцыі, праз пэўныя рэстрыктыўныя меры проста для грамадзян беларусы ўсё менш лічаць там еўрапейскі саюз ці краіны еўрапейскага саюзу як бы прыязнымі так да Беларусі, да іх. І самае важнае, што маладыя беларусы так уже пачынаюць лічыць, бо я памятаю, калі вандраваць, я памятаю розныя часы, я памятаю, калі пераязджаць мяжу ад Беларусі ў Еўрасаюз, у краіны Еўрасаюза было лягчэй, мы вельмі радаваліся, што вось гэта ўжо новае пакаленне моладзі, якое бачыць свет, якое вандруе, якое там нехта вучыцца. І шмат хто, дарэчы, вяртаўся з новымі нейкімі ўжо навыкамі, так, і ўжо спрабаваў нешта там мяняць у беларускай эканоміцы. Гэта было супер, я гэта вельмі добра памятаю гэтыя гады, напэўна, там, ну, яшчэ да 20-го далёка гэта пачалося, можа, там, пасля 10-го, там, вось, асабліва было моцна, так. Наколькі вось гэта ўжо ўсё ж такі бачная тэндэнцыя, што проста, ну, мне туды нельга і ўсё. Так, як мінімум, можа гэта нават нейкае раздуванне так інфармацыйнага пэўнага пузыра, у тым сэнсе, што людзі ведаюць, што гэта цяжка, людзі ведаюць, што гэта дорага, і як бы калі няма нейкай асаблівай неабходнасці, напэўна, і не будуць прадпрымаць нейкія крокі для таго, каб атрымаць візу, ці для таго, каб проста паехаць. Таму што, можа, тыя людзі вось там таксама майго пакалення, так, я якраз трапіла ў гэтае пакаленне, якое вельмі проста магло ездзіць, вельмі проста магло атрымліваць візы. Нават калі яны ўжо былі аднойчы ў Еўропе, яны хоць разумеюць, па чым там можна сумаваць, так, ці што там хочацца пабачыць, ці нешта такое. Як бы людзі, якія зараз існуюць, я думаю, што яны хочуць прыехаць да Еўропы, я думаю, што яны як бы разумеюць, што гэта трошкі іншы свет, але як бы нават калі мы размаўляем пра адзіны беларускі універсітэт у выгнанні, так, яго, які быў прызнаны экстрэмісцкім, ну, ўжо нават туды не так, ну, як бы не так зразумела, навошта патрабляць, таму што ты ўжо як бы можаш панесці нейкія кошты так у Беларусі, так, за падтрымку экстрэмісцкага фармавання ці нешта такое, ўжо не так можаш проста ездзіць да Беларусі, гэтак далей. Карацей, для беднай моладзі беларускай, я думаю, што яшчэ не хутка ўсё зменіцца, і не хутка яны зразумеюць, ці ў іх агулам будзе нават магчымасць зразумець, што Еўропа для іх прыязна, як мінімум, ставіцца, і што гэтыя абмежаванні яны не праз тое, што вось яны такія дрэнныя, так, а праз аднаго канкрэтнага чалавека. Але гэта людзі, якія жывуць у Беларусі, якія падвергнуты таксама прапагандзе у школах, ва ўніверсітэтах, тэлевізіі, гэтак далей.
Я думаю, што ім цяжка зараз, як не ведаю, як і Марыі Калеснікавай, так з Віктарам Бабарыка было цяжка распавядаць нешта пра вайну ва ўкраіне, калі яны толькі выйшлі. Ім таксама як бы ў моманце можа быць цяжка зразумець агулам, што адбываецца, таму што вельмі карціна заблюраная. Дзякую вялікі. Ліза, я ўжо казала, што ў нас сёння шмат пытанняў, але ўжо шмат пытанняў прыйшло яшчэ і ў чат. Давай зробім такі бліц, вельмі каротка, так, вось паспрабуем паадказваць на тыя пытанні, якія прыйшлі у чат. Я нагадаю, што ў нас у эфіры віцэ-спікерка Каардынацыйнай рады і удзельніца фракцыі «Моладзевы наступ» Ліза Пракопчык. Калі ласка, дасылайце пытанні, каментуйце. Так, дарэчы, пытанні, якія вы адпраўляеце праз данат, мы зачытаем абавязкова. Вось, падтрымлівайце Еўрарадыё. Так, не хапае... Бракуе лічбаў і глыбокага даследавання. Вось тут, вось па той тэме, якую вы абмяркоўваеце, піша нам Максім, наш слухач. Ці, можа, вы ўжо чыталі, нейкія даследаванні ёсць, можна знайсці нешта ў інтэрнэце, каб больш шырока азнаёміцца з гэтай праблемай? Ну, вось так, праблема ў тым, што можна азнаёміцца толькі шырока, напэўна, у тым сэнсе, што нейкіх глыбінных даследаванняў менавіта па моладзі, так, ці пастаўленне там да еўрапейскіх краінаў, ці да Расіі даволі даўно не праводзілася. Гэта звязана з тым, што ўсё складанне і складанне, так, праводзіць нейкія рэпрэзентатыўныя апытанні наконт палітычных пытанняў агулам. І так, я думаю, што можна тут звярнуцца да проста даследаванняў Chatham House, да даследаванняў, якія публікуюцца таксама ЦНІ на Беларусь Wave, падаецца, гэта называецца сайт. І народнае пытанне, калі мы кажам пра нейкую больш змагарскую групу людзей, так, там ўсё ж такі гэта людзі з пэўным баясам. Вось, можна гэта ўсё паглядзець. Карыстайцеся парадай, чытаем гэтае даследаванне, пашыраем свае веды наконт нашага грамадства. І далей яшчэ пытанне прыйшло. Віцэ-спікерка Каардынацыйнай рады сапраўды лічыць, што паводзіны Александра Грыгоровича Лукашэнкі можна змяніць. Еўропа мае не настолькі кароткую памяць. Гэта добрае пытанне, тому што я таксама пра гэта размаўляла на кансультатыўнай групе. Мой тэйк тут заключаецца ў тым, што так, былі такія перыяды, калі Еўропа пазмягчала санкцыі, і што адбывалася? Давайте падумаем. Адбывалася з'яўленне шматлікіх новых ініцыятыў праз тое, што падаў узровень рэпрэсіяў. З'яўлялася новая вялікая колькасць актывістаў. З'яўляліся праграмы супрацоўніцтва, напрыклад, паміж памежнымі гарадамі Польшчы і Беларусі, так, якія таксама мелі на ўвазе тое, што там нейкія абмены культурныя, так, і там палякі да нас прыязджалі, беларусы прыязджалі да палякаў, і так далей. І гэта мы кажам толькі пра нейкі такі культурны пласт. Гэта сапраўды быў час, калі у беларусаў была пэўная перадышка, калі было знайдзена нейкая просто прастора для того, каб перадахнуць, так, для того, каб перавесці дыханне і пра тое і перагрупіравацца і як бы зразумець агулам, што рабіць далей. Таму што і гэта як бы згуляла на карысць беларускаму грамадству. Усё, што мы бачым там, усе ініцыятывы, якія існавалі, напэўна, до 2020 года, яны ўсе былі датычныя потым 2020 года. Людзі, ініцыятывы, усе хто заўгодна, так. І так, гэта можа не прывяло да змены рэжыму, але гэта прывяло да таго, што беларусы пачалі адчуваць сябе больш беларусамі, так, не нейкім дадаткам да Расіі. Беларусы рабілі свае нацыянальныя нейкія ініцыятывы, рабілі там той жа Symbol Buy, так, гэта таксама нейкая вынік таго перыяду. Гэтак далей. Таму я думаю, што змены рэжыму не адбылося, але адбылася змена свядомасці ў беларусах. Тут просто некі іспыт вам арганізавалі ў чаце, тут просто пытанне за пытаннем. Ці памятае Лізавета, што менавіта рэжым выганяе дыпламатаў з Беларусі і наўмысна не пашырае прысутнасць дыпмісію? Ці варта блытаць дыпламату і жаданне рэжыму атрымаць граматы ад амбасадараў?
Ну, я нават тут казала не пра нейкія такія ўжо сімвалічныя крокі, як, напрыклад, граматы ад амбасадараў і гэтак далей. Ну, напрыклад, прадстаўніцтва еўразвязу ў Мінску ўсё яшчэ існуе, так, і там нават знаходзяцца дыпламаты. Мы ведаем, напрыклад, што як мінімум французскае прадстаўніцтва міністэрства знешніх справаў ездзіла таксама з дыпламатычным візітам да Менску. Карацей, дыпламатычныя крокі ўсё роўна адбываюцца, мы гэта бачым. Я нічога не ведаю наконт выгану дыпламатаў, калі шчыра і так далей. Але мы проста ведаем, што зараз, пасля асабліва пачатку амерыканскага трэка, не ўвесь еўразвяз, але пэўныя краіны еўразвязу актывізаваліся так у гэтым кірунку. Гэта не толькі Францыя, там ёсць яшчэ кола краінаў, пра якія мы публічна не ведаем, так, але яны актывізаваліся, яны самі спрабуюць, ну, зразумець, чым яны нам, беларусам, могуць дапамагчы ў вырашэнні гэтай гуманітарнай катастрофы, літаральна. Але ўсё яшчэ на ўзроўні еўразвяза мы можам пабачыць, што такія крокі не захвошваюць, і такія крокі нават, ну, трошкі выклікаюць булінг краінаў, так, і гэтак далей. Але я думаю, што з часам усё роўна трошкі гэтая палярызацыя так меркаванняў выраўніцца. Я спадзяюся, што гэта адбудзецца як мага хутчэй. А вось вы ездзіце на такія мерапрыемствы, як вось прынамсі апошні, на якім вы былі на мінулым тыдні. Вы сапраўды бачыце заахвочванасць палітыкаў замежных еўрапейскіх вось весці нейкія перамовы, ісці на кантакт з Беларуссю як дзяржавай і ў прынцыпе з рэжымам Лукашэнкі? Я бачу, так, ну, у іх няма зацікаўленасці менавіта размаўляць з Лукашэнкам, так, тут варта сказаць, што ў іх ёсць зацікаўленасць у тым, каб Беларусь зноў стала нейкім суседам з зразумелымі паводзінамі, так, яны хочуць, каб проста сітуацыя ў Беларусі трошкі памягчэла, так, трошкі, як бы тут у іх свой, так, карысны інтарэс таксама ёсць. Але калі як бы перамовы, гэта ж не сама мэта, так, гэта інструмент таксама, якім можна карыстацца па-рознаму, так, з рознай інтэнсіўнасцю, з розным тонам гэтых перамоваў і гэтак далей. То бок некаторыя, я ўпэўненая, могуць размаўляць там з нейкай больш пазіцыі сілы. Напрыклад, калі б усё прадстаўніцтва еўразвяза так было гатова на такія перамовы, то, канешне, можна, ну, яны маглі б размаўляць такой вельмі моцнай пазіцыі, так бы зверху дакладна, таму што яны кантралююць тыя рэчы, якія там замінаюць Лукашэнку, напрыклад. Таму што, ну, відавочна, што еўразвязу, яны, канешне, ўсе вельмі добрыя людзі і гэтак далей, але ім не той, каб ёсць справа, так, да колькасці палізняволеных і гэтак далей. Стратэгічна да іх ёсць справа у тым, які Беларусь сусед. Вось, яны хочуць гэта зрабіць, і ў іх вельмі вялікі інструмент, у іх вельмі вялікая колькасць санкцыяў, якая ўплывае на стан беларускай эканомікі, на стан беларускага бізнесу ўнутры краіны, таму што шмат бізнесаў пазарачыняліся проста праз тое, што немагчыма існаваць пад гэтым рэжымам санкцый, гэтак далей. Таму, так, зацікаўленасць ёсць, і зацікаўленасць дакладна расце. Ну і апошняе пытанне на дадзены момант, але вы дасылайце, калі ласка, свае пытанні, каментары. Дык Ліза напраўду лічыць, што адменяць рэпрэсіўныя законы, ці хто ў прынцыпе паедзе ў той ж ЕГУ пры цяперашнім рэжыме? Ну, нехта ездзіць у цяперашні ЕГУ пры цяперашнім рэжыме. Ну, я разумею, але гэта зусім не тыя лічбы, так бы, і не тыя людзі, якія нават некалькі гадоў таму ездзілі. Так, ну і яшчэ ёсць пытанне у тым, што, ну, як бы, я тут не хачу кранацца нейкіх ЕГУшных, так, унутраных штук, таму што ёсць разуменне, што там таксама ёсць праблемы там. Да не важна, не ЕГУ, проста ў еўрапейскія вузы вучыцца беларуская моладзь. Хто паедзе, калі ёсць вось рэпрэсіі, калі там у сем'ях ёсць нейкія рэпрэсіі, адменяць рэпрэсіі ці што? Ну, прапануюць часам санкцыі адмяніць. Ну, санкцыі адменіць і рэпрэсіі адменіць, да?
ці што? Ну, так, мы не мяняем усё на ўсё дакладна, так, і гэта дакладна не такі просты прамы працэс, дзе мы адмяняем санкцыі, і Лукашенко сам адмяняе усе рэпрэсіі ці нешта такое. Такога не будзе, такога не можа быць. Это будзе доўгі працэс, хутчэй за ўсё нават проста перамоўны перад тым, каб перайсці да сапраўдных перамоваў. Гэта так адбывалася нават з амерыканцамі, так, перад там першай дамовай нейкай, напэўна, паўгады прайшло вось гэтых дыпламатычных перамоваў з афіцыйным Мінскам. Ну, нават законы не трэба адмяняць у Беларусі. Мы бачым гэта таксама па тым перыядзе 15-й, так, 15-19 год, што, ну, было шмат, вельмі шмат рэпрэсіўнага заканадаўства, якое прымянялася час ад часу да вельмі вузкай групы людзей, так, да больш актыўнай групы людзей. Не было вось гэтых кавровых бамбардыровак сотнямі, так, ці там правядзенымі за кратамі гадамі. Ну, не было такога. І гэта сапраўды залежыць толькі ад волі аднаго канкрэтнага чалавека, які можа сказаць, ну, ўсё, хопіць. Пры гэтым на той момант таксама санкцыі не толькі былі адмененыя, санкцыі былі прыпыненыя, так, яны былі пастаўлены на паўзу літаральна. Потым, пасля ўсіх падзеяў, яны зноў даволі хутка, вельмі хутка былі ўведзеныя зноў, тому што гэта не было як бы рашэнне ўвядзення новых санкцый, гэта было як бы рашэнне зняць з паўзы тыя, якія ўжо былі. І такі механізм таксама можна выкарыстоўваць, але пытанне ў тым, ці хоча ці краіны сябры Еўрапейскага Саюза, ці сам Еўрапейскі Саюз агулам хоча падумаць пра тое, якія механізмы, акрамя тых, якія ўжо зараз выкарыстоўваюцца, можна прымяняць да гэтай сітуацыі. І я так разумею, што да амерыканскага трэка такога жадання не было, так, і зараз яно быццам бы з'яўляецца, і гэта добра, і гэта трэба заахвочваць. Мы прыводзім прыклад амерыканскі трэк. Я адразу агаваруся, што вельмі добра, што выходзіць палітвязні. Гэта вельмі, ну, трэба, каб яшчэ больш людзей выходзілі, і ўвогуле палітвязняў больш не было ў Беларусі, гэта ўсё зразумела. Але калі пачаліся гэтыя ўсе вызваленні, скажам так, і там проста высылка людзей з Беларусі ў розныя краіны, гэта цяжка сапраўды назваць там вызваленнем у прамым кантэксце, ну як ёсць. Вось палова, калі не большасць маіх знаёмых казала, што калі Лукашенко на гэта ідзе, значыць, прыціснула. Гэта значыць, не проста ён вырашыў там нешта, там сябраваць раптам, ці проста выпусціць, і вось ён такі добры, там, такі дзядзька. Надакучылі яму палітвязні, надакучылі яму рэпрэсіі, так? Прыціснула. І людзі кажуць, калі прыціснула, трэба далей ціснуць, чаму не даціскаюць? Вось, а тут раптам, давайце размаўляць, давайце вось дыпламатыю нарошчваць. Што не так? Ну, тут просто гэта як бы трошки ложная дилемма, так? У нас няма выбора паміж альбо мы ціснем, альбо мы размаўляем. Як бы той падыход, які я прапаную, які прапануюць, я таксама разумею прыхільнікі Віктора Бабарыкі, так, і там Марыі Калеснікавай. Гэта заўсёды пра тое, што ў нас ужо ёсць гэты інструмент ціску, які нам трэба выкарыстоўваць. Не проста як бы яго нарошчваць, можна і нарошчваць, так, але просто калі мы нарошчваем, мы мусім разумець, і тут я ўжо кажу пад дэмакратычнымі сіламі, маючы на ўвазе дэмакратычнай сілы, што калі мы ціснем, і асабліва калі мы нарошчваем гэты ціск, які ўжо і так як бы даволі моцны і там даволі складана кантраляваны проста праз тое, што пад удар трапляюць секонд-хенды, так, якія трапілі пад санкцыі, секонд-хенды пачалі зачыняцца ў Беларусі, гэтак далей. Мы мусім як бы ставіць на весы не толькі пакаранне Лукашенко. Ну, тое, што Лукашенко дрэнны чалавек ці дрэнны кіраўнік краіны, ніхто з нас не ставіць там пад нейкае пытанне.
просто яшчэ акрамя Лукашенко ў гэтай краіне жыве яшчэ 9 мільёнаў беларусаў. І знішчэнне беларускай эканомікі, знішчэнне сацыяльных і культурных сувязяў не прывядзе да таго, што грамадства стане больш моцным, што грамадства стане больш палітычна актыўным. У лепшым выпадку гэта можа прывесці да нейкіх галодных бунтаў. А галодныя бунты у нас вельмі добра прыпаміняюцца просто таму, што людзі галодныя, ім ужо ўсё. Калі мы кажам про тое, што наша галоўная мэта гэта зрабіць там Беларусь дэмакратычнай, ліберальнай, свабоднай, незалежнай, якой яшчэ заўгодна, так іншай Беларусю, то мы мусім думаць стратэгічна, мы мусім думаць на крок далей. Мы не мусім думаць, што будзе, калі мы што зрабіць, каб скінуць Лукашенко. Мы мусім думаць таксама пра тое, а што будзе за тым, калі мы скінем Лукашенко, ці калі Лукашенко як бы згодзіцца змяніць нешта і гэтак далей. І вось гэтага стратэгічнага бачання, на маё разуменне, не хапае і як бы мейнстрымнай частцы, так, дэмакратычных сілаў і ў тым ліку дыпламатыі. У чаце ўжо бунтуюць таксама нашыя ж беларусы, так, Вожык Патрыёт піша, што за перакладанне адказнасці, прычым тут там гэта ўжо яму так, што за перакладанне адказнасці. Далей, як гэта у нас няма выбару? Прабачце, у нас ёсць выбар заяўляць, што легітымізацыя АГЛ гэта окей, ці не окей, то гэта канкрэтны выбар, а не штучная дылема. І ўвогуле Лукашенко не дрэнны кіраўнік, гэта канкрэтны тэрарыст, і эканоміку знішчае ён, а не нехта звонку. Так, Лукашенко знішчае эканоміку, знішчае яе даволі паслядоўна з 94-го года. Але ці хочам мы дапамагаць яму гэта рабіць? Гэта адзінае пытанне, як бы, якое трэба тут задаць. Я не хачу. Я не хачу, каб пасля прыходу там нейкай новай улады, там пасля Лукашенко, альбо нават пры Лукашенку, калі мы кажам пра тое, што будуць адбывацца нейкія такія паўзмены ці нешта такое, каб гэта не было, што мы пачынаем з нуля. Мы і так вельмі моцна адстаем там ад усяго рэгіёну плюс-мінус, так, эканамічна. Нават ад Украіны, якая ваюе, мы адстаем ад яе. Мы як бы хочам, я хачу, каб мы, калі я ўсё яшчэ лічу сабе неяк датычнай да беларускай супольнасці, што калі я буду удзельнічаць у Беларусі ў зменах Беларусі да маім разуменні у лепшы бок, у тым ліку эканамічна, так, рабіць больш эканамічна адкрыта і так далей. Я хачу не пачынаць з кропкі 90-х гадоў, калі я нават яшчэ не нарадзілася. Я ўжо пражыла там у 19-м годзе эканоміка Беларусі яшчэ трошки выглядала як сучасная эканоміка, і хацелася б вярнуцца хоць бы да гэтага моманту у пэўны момант. А калі мы кажам пра тое, што яшчэ патрэбны будуць рэформы, гэта абавязкова пэўныя шокі, гэта абавязкова пэўныя крызісы, гэта абавязкова высокі ўзровень беспрацоўя і гэтак далей. Ці мы хочам, каб просто чым ніжэй мы падаем у гэтую яму, так, эканамічную, тым больш гэтыя эфекты будуць зноўку адчувальныя на беларусах, тым больш верагоднасць, што нейкія кансерватыўныя, так, настроі, у тым сэнсе, што былыя прыхільнікі Лукашэнкі актывізуюцца і скажуць, а вось памятаеце, як добра было? І у нас не будзе шансу зноў, як просто паўтарэнне гісторыі 90-х гадоў, літаральна. У нас не будзе шансу зноў нават зрабіць без нейкага замінання, з нармальна функцыянуючай дзяржавай нейкія рэформы і хоць бы даць шанец беларусам прыйсці да нармальнага ўзроўню жыцця. Дзякую. Такім чынам, на вашу думку, дэмакратычныя змены адбываюцца праз грамадства, а не праз эканамічнае знясіленне краіны. Вось неяк так павінна быць. Яшчэ вы часам узгадваеце перыяд адносна адкрыцця паміж Еўрасаюзам і Беларусю перад яшчэ 20-м годам, так, вось гэтых вось межаў, фармальна зразумела, што межы заўсёды былі. Вось, але чаму, на вашу думку, тады ў грамадстве з'явілася больш магчымасцяў для развіцця? Вось мы сёння ўзгадвалі перыяд, там 10-й год, недзе вось да 20-го нешта такое было адчуванне, што нешта ўсё мяняецца і часам нават мяняецца да лепшага. Не дзякуючы рэжыму, а
Насуперак, так. Насуперак. Мгм. Так, так, ну, тут ёсць як бы просты і складаны, напэўна, адказы, я на простых сканцэнтруюся. Э, Просты адказ тым, што, калі мы кажам пра эканоміку, мы можам казаць пра тое, што з'явіліся новыя рынкі. Новыя рынкі у тым ліку і паслугаў, так, у тым сэнсе, што вось усе нашы вялікія IT-гіганты амаль беларускія, якія з'яўляліся і раслі так у гэты час проста, яны працавалі на аутсорс. Гэта значыць, што яны хутчэй проста прадавалі беларускіх спецыялістаў так у іншыя еўрапейскія ці амерыканскія нейкія фірмы. І, канешне, у тым ліку амерыканскія еўрапейскія фірмы былі рады купляць так працу нашых спецыялістаў толькі таму, што яны каштавалі танней па там еўрапейскім рынку, танней па амерыканскім рынку, але пры гэтым узровень працы і якасць працы была агулам еўрапейская, амерыканская і гэтак далей. Я думаю, што ў пэўны момант гэта як бы добра згубляла нам на руку эканамічна. Калі расце эканоміка, калі з'яўляюцца у нас больш заможныя людзі, так, тому што у Беларусі ёсць з гэтым праблема, што ёсць толькі бедныя, так, пэўны момант з'явіліся гэтыя заможныя, для іх ствараецца новая сфера паслугаў унутры краіны, так, з'яўляюцца кавярні, з'яўляюцца прасторы, з'яўляюцца праекты, з'яўляецца нейкае культурнае жыццё і гэтак далей. І як бы ўсё гэта такім снежным комам, канешне, прыводзіла да таго, што больш людзей зацікавілася культурай, у тым ліку як бы беларускай нацыянальнай, больш людзей рабілі літаральна нейкія ініцыятыўныя рэчы, не рабілі іх насуперак так чамусьці. Яны іх рабілі, вось, я хачу там зрабіць нейкую выставу, напрыклад, я хачу сабраць з сяброўкамі нейкую там феміністычную групоўку, так, і гэтак далей. Таму гэтаму не заміналі, я б так сказала, ці альбо моцна не заміналі, у залежнасці так ад пратэснага патэнцыялу гэтай групоўкі, гэтак далей. І людзі гэта маглі рабіць. І іншыя людзі бачылі, што гэта можна рабіць. З'яўляюцца яшчэ праекты. Гэтыя праекты аб'ядноўваліся ў сеткі, гэтак далей. Карацей, гэты снежны ком нас і прывёў да таго, што ў 2020 годзе у нас была вельмі добрая такая нетворкінг-сетка паміж людзьмі, паміж ініцыятывамі. Усе, хто там неяк актыўнічаў, ведалі, да каго звярнуцца літаральна там праз аднаго чалавека ты мог дайсці да каго заўгодна і гэтак далей. І гэта добра спрацавала на вось гэты мабілізацыйны... Спрацавала, але ў выніку, я тут буду перабіваць, так, у выніку, ў прынцыпе, не спрацавала, глобальна сама гэта спроба рэвалюцыі, так, у Беларусі. Так. То бок, нешта спрацавала, людзі аб'ядналіся, але ў выніку, вось, частка беларусаў за мяжой, частка беларусаў за кратамі і яшчэ там мільёны беларусаў, якія там пакутваюць праз санкцыі сёння. Праз вашыя прапановы, вось калі мы там, не ведаю, узгадваем якраз гэты час, як было класна, калі вось можна было там нешта спрабаваць рабіць усё. Вы хочаце вярнуцца зноў там, умоўна кажучы, ў 19 год, тады навошта ўвогуле ўсё было там. Вяртаемся ў 19 год, забываем пра смерці людзей, якіх там забілі, якія памерлі за кратамі, усё, зноў Лукашенко, зноў дагаварыліся, жывем далей, ўжо былі тыя ж граблі, ўжо на іх наступалі. Я думаю, што ніхто ніколі не вернецца ў 19 год. Я працую на тое, каб мы вярнуліся ў нешта лепшае, чым быў 19 год. Так? І мы нельга вяртацца ў 19 год у пэўным сэнсе, што вакол нас грамадствы сунуліся далей. Гэта важна. Таксама важна, так, там загінулыя людзі падчас пратэстаў, людзі, якія аддалі сваё жыццё там у турмах, людзі, беларусы, якія загінулі ў вайне на баку Украіны, так, гэта людзі, іх ідэі мы не можам, канешне, забыць, так, мы не можам забыць іх учынкі агулам. І нам сапраўды не трэба наступаць на тыя граблі. У нас сапраўды ёсць досвед,
у нас ёсць досвед таго, што працавала ў адносінах з рэжымам, што не працавала. Сапраўды ніхто не прапануе верыць як бы Лукашэнку на слова, так і думаць, ну ён сказаў, значит так і будзе. Ну не, канешне, А разумеем можна кароткая прыроду. мэта? Кароткая мэта. А да чаго? Да чаго мы хацім прыйсці сёння? Ну, на маё разуменне мы хочам прыйсці да таго, каб Беларусь стала краінай для жыцця. Тут па-іншаму ўжо і не скажаш, як сказаў класік, так. То бок мы хацім зрабіць краіну такой, дзе кожнаму чалавеку, да, кожнаму грамадзяніну Беларусі, не ведаю, кожнаму турысту, кожны чалавеку, які прыязджае да нас працаваць, было комфортна там знаходзіцца, было комфортна рабіць тыя рэчы, які ему падабаюцца рабіць. То бок это як бы сутнасць класічнай ліберальнай дэмакратыі. Супер, так, у пэўным гэта сэнсе. мара, якая ёсць у кожнага, ну, беларуса, так, які не падтрымлівае Лукашэнку ўжо больш за 30 гадоў. Вось, і што? Ну, І што? І што? Ну, я просто не бачу, як усе сённяшнія захады, так, і тыя захады, якія адбываліся на працягу 6 гадоў, ну, окей, нават 5, там, 20-й год, ну, як бы яшчэ такая пострэвалюцыйная, так, абстановачка. Але пасля ўсё, што рабілася насуперак гэтаму. Рабілася для таго, каб так пакараць Лукашэнку, і кожны раз там з 21-го года усе, ну, як бы усе, хто не падтрымлівалі вось гэты ціск дзеля ціску, казалі, ну, вы ж разумееце, што заўсёды ёсць яшчэ адзін узровень тых, каго вы караеце, гэта тыя беларусы, якія, магчыма, вас падтрымлівалі ўвесь гэты час. Яны ўсё яшчэ могуць жыць у Беларусі, і як бы вы іх караеце таксама, вы караеце людзей, нават на сустрэчы перад канферэнцыяй Новай Беларусі, падаецца, 23-м годзе, я казала, што у нас вось нават на момант 23-го года людзі, якія ўдзельнічалі ў 20-м годзе, ну, яны 23-м яны ўжо могуць і не памятаць, просто таму што вырасла новае пакаленне. Вось там было тым 15 гадоў, тады было людзям, якія зараз там у 23 на момант 23-го года маглі галасаваць. Зараз гэтым людзям агулам колькі 12 гадоў было, так, яны там, ну, там бліжэйшыя выбары ў 29-м, і 9 гадоў было, але яны змогуць галасаваць. І мы тут як бы не можам толькі думаць пра пакаранне Лукашэнку, мы мусім думаць пра тое, як мы хочам пра тое, як паказаць беларусам, што мы пра іх таксама клапоцімся. Мы клапоцімся і пра тых, хто з'ехаў, так, робячы нейкія захады для таго, каб тыя таксама рэстрыктыўныя меры, якія датычныя беларусаў у еўрапейскіх краінах, напрыклад, не так моцна ўплывалі на іх жыццё, але мы клапоцімся і пра тых, хто застаецца там. Мы хочам, як бы, каб яны адчувалі, што мы пра іх клапоцімся, і мы таксама хочам адчуваць іхнюю падтрымку. І я думаю, што мы якраз, то бок, даем, падаецца, нейкі вось гэты сігнал, але мы па тых жа пытаннях бачым, што беларусы не падтрымліваюць санкцыі, што беларусы адчуваюць, як санкцыі ўплываюць на іх жыццё. Але мы ўсё роўна, як бы, займаемся тым, што беларусам не падабаецца, ну і зразумела, чаму мы беларусам таксама падабаемся ўсё менш і менш. Ліза, дзякую. У нас засталося вось так незаўважна 5 хвілінаў, а у мяне яшчэ ёсць 2 абавязковых пытання, якія я хацела б вам задаць, каб паказаць, як спалучаецца вось гэты элемент ціску і ліберальная камунікацыя. Я перастану ціснуць і нагадаю, што выбары ў 4-й склад Координаційної ради заплановані на 3-й тыдзень, там, траўня 2026 года, а у нас сёння Ліза Пракопчык, якая з'яўляецца віцэ-спікеркай вось гэтай самай Координаційнай рады. Ці абмяркоўваецца магчымасць пераносу выбараў, і калі ЦВК прапануе, як будзе рэагаваць кіраўніцтва Координаційнай рады? Кіраўніцтва Координаційнай рады не вельмі добра на гэта рэагуе, шчыра скажу. Ужо зараз, нават пасля апошняга паседжання учорашняга выбарчага камітэту, выбарчай камісіі, мы пакуль не падтрымліваем, і ў самой, як бы, выбарчай камісіі няма такіх паўнамоцтваў, каб камісіі змяніць гэту дату выбараў, і да нас яны пакуль таксама афіцыйна ніяк не зварочваліся, так, для таго, каб мы абмеркавалі ці перагаласавалі новую дату выбараў, але я думаю, што гэтага не здарыцца. Але размовы такія ішлі, так?
Учора на пасяджэнні выбарчай камісіі я ведаю, што абмяркоўвалася пасля скаргі нейкага чалавека. Я там дакладна яшчэ не ведаю, пра што дакладна была скарга, але так яна выклікала доўгія дыскусіі наконт мэтазгоднасці пераносу выбараў. Мгм. Мгм. Чаму вы лічыце, што пераносіць нічога не трэба? У нас і так ёсць таксама дрэнныя так вот тут у нас таксама ёсць дрэнны досвед з пераносам. Я думаю, што мала хто памятае, але папярэдні КР таксама пераносіў дату выбараў, можа не так больш нават радыкальна, там на некалькі месяцаў пераносілася і гэтак далей. Мне падаецца, што гэта згуляла не на карысць агульнаму уяўленню людзей, так, выбаршчыкаў пра тое, што такое каардынацыйная рада, то бок гэта выглядае трошкі так: ой, прызначылі, ой, перанесем. Ну, трохі несур'ёзна, а мы тут быццам бы ў дэпутатаў, так, гуляемся. І хацелось бы ўсё ж такі нейкіх правілаў прытрымлівацца. Прызначылі выбары, платформа будзе гатовая да гэтага часу, наколькі мы разумеем. Таму як бы не бачу ніякіх іншых тут рэчаў, якія могуць замінаць правядзенню гэтых выбараў у ўжо прызначаныя срокі. Дзякую, спадарня Ліза. Вось я ўвесь час чую, і наколькі я разумею, для вас важна, каб у выбарах маглі ўдзельнічаць усе групы беларусаў, у тым ліку людзі ў вельмі складаных уразлівых сітуацыях. Гэта, напрыклад, былыя палітвязні, людзі без дакументаў. І вось яшчэ адно важнае пытанне, якое хвалюе сапраўды многіх: чаму у палітвязняў, у якіх няма беларускіх пашпартоў, так, дагэтуль няма пашпартоў новай Беларусі, яны не могуць, атрымліваецца, галасаваць? Ці ёсць нейкія рашэнні для такой праблемы? Так, мы ведаем пра такую праблему, сапраўды, і мы б вельмі хацелі, мы нават з Арцёмам сёння будзем звяртацца да пашпартнага сталу, тому што мы да іх як бы ніякай над імі ўлады ніякай не маем. Каб як мінімум тыя палізняволеныя, так, якія вось былі вымушаныя з'ехаць, і ў іх не было ніякага выбару пра тое, мець ці не мець пашпарт, каб яны маглі атрымаць яго бескаштоўна, тому што зараз гэта даволі дорага. Да таго ж мы будзем прапаноўваць, каб тыя людзі, якія яшчэ не атрымалі пашпарт новай Беларусі, каб яны маглі атрымаць яго з пэўнай зніжкай, калі там яны, напрыклад, хочуць яго атрымаць для таго, каб прагаласаваць у КР, таму што людзей таксама такіх ёсць даволі шмат. Але калі што, калі ёсць як мінімум скан пашпарту, так, ці фатаграфія, таму што мы не маем магчымасці праверыць арыгінал часцей за ўсё, то гэтага хутчэй за ўсё хопіць для таго, каб паўдзельнічаць у выбарах і каб пацвердзіць сваю асобу. Я думаю, што пакуль гэтыя варыянты мусяць працаваць для ўсіх беларусаў і пакруць усе групы сапраўды беларускага грамадства. Вялікі дзякуй. На жаль, час наш выйшаў. Я нагадаю, што ў нас сёння ў эфіры была віцэ-спікерка каардынацыйнай рады і ўдзельніца фракцыі «Моладзевы наступ» Ліза Пракопчык. Для вас працавала Марыся Ваятовіч. Дзякуй вялікі, Ліза. Прыходзьце да нас яшчэ і заставайцеся на Еўрарадыё. Наступны эфір з Анастасіяй Лузгіной. Паразмаўляем пра эканоміку.